Вітаю вас, мае шановныя сябры на канале Вохра Сервис. І сёння на нашым сервисным столе знаходзіцца Lenovo S580. Гэты смартфон потрапіў да мяне ў майстэрню з цэлым шэрагам праблемаў. Першае, што замовіў спадар Александр, гэта замену сэнсарнага экрана, бо ён быў пабіты. Што было зроблена. Зараз Lenovo S580 даволі файна выглядае, у яго такі прыгожы фейс. Надалей смартфон не падзараджаўся, гэтая праблема была звязаная з адрывам контактаў USB раздыма. USB раздым мы памянялі на новы, прыйшлося таксама аднавіць адарваны пятак па ланцугу плюс 5 вольт. Надалей падчас тэставання былі выяўлены дадатковыя праблемы. Не працавала кнопка гучнасці плюс і не працаваў мікрафон. Мікрафон перапаялі мы на донарскі, гэта праблему не вырашыла. І такім чынам былі адноўлены абарваныя ланцугі плюсавыя па шлейфу кнопак гучнасці і па шлейфу мікрафона. Значыць, прыйшлося аднавіць 2 шлейфа дадаткова. І пасля гэтага выявілася апошняя, на мой погляд, самая галоўная праблема. Яна заключаецца у тым, што смартфон у нас пастаянна знаходзіцца ў рэжыме мабільнай сувязі EDG. Гэта значыць 2G і ў рэжым 3G ён ніяк не пераключаецца. Розныя самыя пераключэнні рэжымаў у наладах смартфона, прашыўка на больш раннюю версію нам не дапамаглі, праблема застаецца і яна мае жалезны характар. Дзякуй Богу, што у наяўнасці ёсць сервіс-мануал на дадзены апарат. Я ўжо глянуў яго і скажу вам, што я буду рабіць, як я буду змагацца з дадзенай праблемай. У першую чаргу я памяняю трансівер VTR2605 на донарскі. Гэта мікрасхема правільна называць наступным чынам. Шматрэжымны радыётрансівер. Гэта значыць радыёпрыёмаперадатчык. Вось рэжымы ў нас не пераключаюцца, і ўжо само слова шматрэжымны адсылае нас менавіта да гэтай мікрасхемы. Дзякуй Богу, што у мяне у донарах ёсць вось такая плата на Microsoft Lumia 540, і тутака можна менавіта і знайсці нашу мікруху VTR2605. Хутчэй за ўсё і мікрасхемы Sky у нас таксама падыйдуць. Дадзены апарат Lenovo выраблены на платформе працэсара Qualcomm. Вось такія справы. Так што разбіраем смартфон. Яшчэ раз ўжо ў натуры правяраем маркіроўкі, рыхтуем плату да праднагравання.
На жаль, шановные мае, замена VTR2605 не привела до вырашэння праблемы. Праблема засталася. Смартфон у нас, як і папярэдне, висіць у рэжыме Е. І ланцуг выводзіць у нас на мікрасхему Sky 3758 злучнік 2. Гэта мікрасхема узмацняльніка моцы сігнала па пэўных чашчынях. А дыяпазон чашчыняў, якія пакрывае гэтая мікруха, 1920, злучнік 1980 МГц, а таксама 900 МГц. Калі мы залезем на сайт Міністэрства сувязі і інфарматызацыі Беларусі, то там можна даведацца, што менавіта гэтыя чашчынныя дыяпазоны выдаткаваны аператарам мабільнай сувязі для трансляцыі сігналаў мабільнага інтэрнэта фармата 3G. Такім чынам, атрымліваецца, што хутчэй за ўсё гэтая мікруха у нас прабіта, яе мы будзем выдаляць і мяняць на донарскую. Ад донара будзем браць з платы планшета. Вось яна сядзіць. З платы ад планшета Texet TM8054. Уперад. Гэта вельмі сумна, шановныя мае, але ж і замена узмацняльніка моцы Sky 3758 не прывяла да пажаданага поспеху. У нас, як і папярэдне, всё вісіць смартфон у рэжыме Е. Што ж, будзем мяняць зараз модуль GSM сувязі Sky 775-73 злучнік 21. Я ўжо за кадрам выпаяў яго. Будзем мяняць на мікруху з донарскай платы ад Lumia 540. Паглядзім, што ў нас адбудзецца.
Вельмі сумна, шановныя мае, нічога нам не дапамагло. Смартфон, як і раней, знаходзіцца ў рэжыме Е і ніяк ён не пераключыцца ў 3G. Калі, канешне, паставіць рэжым толькі 3G, то значок 3G у нас з'яўляецца. Але ж узровень сігнала 3G вельмі дрэнны. Зразумела, што старонкі ў інтэрнэце не тое, што гартаць адчыняць пры такім узроўні сувязі мабільнік не будзе. Праблема захавалася. Спачатку мы, прыгадаю, капашыліся ў наладах, рабілі хад-рэсэт, прашывалі на ранейшую прашыўку, потым вярнулі апошнюю прашыўку. Софтовая частка нам не дапамагла. Полезлі ў смартфон. Вось тут такого пакетику знаходзіцца 3 мікрухі асноўныя, якія складаюць уласна радыёмодуль. Гэта шматрэжымны трансівер VTR2605, узмацняльнік 3G сігнала, Sky 3758, а таксама самы вялікі па памеру модуль 4-канальны GSM Sky 775-73 злучнік 21. Вось так, ужо заблытаўся ў гэтых маркіроўках. І напрыканцы я паспрабаваў падкінуць другі коаксільны кабель. Нічога не дапамагае. Таму нам застаецца рэбол працэсара. Сёння ўжо позна. Я вельмі стаміўся, замарочыў мяне гэты смартфон ажно да галаўной болі. Заўтра працягнем. На форумах пішуць: ну, калі вы прашывалі, калі переключалі, вам нічого не дапамагло, то вам патрэбна замена радыёмодуля. І такія разумныя на форумах: замена радыёмодуля. Гэта ж ён ведае, што там нейкі радыёмодуль у смартфоне. Напэўна, да, напэўна, ён рамонтамі займаецца. Я кажу, все ж таки гэта лухта, якія недасведчаны гэты людзі з падобнымі рэкамендацыямі. Уже напісалі занесці ў сервісны цэнтр на то, што такое радыёмодуль. Радыёмодуль, ён складаецца з сотні кампанентаў. Вось я тут паказаў 3 мікрухі асноўныя, з якіх складаецца радыёмодуль. Што значыць памяняць радыёмодуль? Што, палову платы перапаяць, памяняць радыёмодуль? Всё. Я просто зомбяк, просто мертвяк, иду спать. До завтра. Зноў, шановныя мае, у нас на сервисным столе плата от Lenovo S580. Я адпачыў ад гэтага смартфона і зараз будзем праводзіць другі раунд. Прыгадаю, што галоўная праблема, якая засталася ў смартфоне, адсутнасць 3G мабільнай сувязі. Смартфон знаходзіцца толькі ў рэжыме Е. Мы перапаялі асноўныя мікрухі радыёмодуля, гэта нам не дапамагло, і зараз будзем рэболіць працэсар. Для гэтага нам трэба будзе выпаяць вось гэты экран. Працы трэба правесці немала, трэба прайсціся па швах сплавам розе і выпаяць экран фенам. Я, канешне, разглядаў варыянт выразання адтулін нашым гравёрам, але ж вырашыў, што гэта вельмі дрэнная зацея. Таксама нам прыйдзецца здымаць і рэболіць флешку, бо ўсё тутака вельмі шчыльна заліта кампаўндам і, канешне,
вельмі вялікая верагоднасць, што падчас выпайкі працэсара шары з-пад флэшы павылазяць. Забягаючы наперад, я прадугледжваю, што можа прыйдзецца таксама яшчэ і рэболіць кантролер сілкавання. Ён таксама шчыльна заліты кампаўндам. Ці дапамогуць нам вялізныя экраны для цеплаадвода, пакуль што невядома. Як бы там ні было, бярэмся за працу, не адступаць і не здавацца.
Што ж, шаноўнае мае, можаце мяне павіншаваць. Мы гэтую праблему у рэшце рэштаў вырашылі. Зараз можна ў версіі убачыць упэўнены значок 3G. Прычынай адсутнасці 3G узроўня мабільнай сувязі аказаўся банальны адвал працэсара MSM 8212. І пасля рыбола працэсара у нас гэты рэжым аднавіўся. У выпадку з гэтым апаратам я вырашыў пайсці ад адваротнага, і гэты шлях, як вы ўжо упэўніліся, быў памылковым. Я прыняўся паяць мікрасхемы радыёмодуля, памяняў іх 3 штукі, усе асноўныя. Праблема, як вы бачылі, засталася. І хачу падсумаваць, так бы мовіць, свой вопыт і сказаць, калі у вас дрэнная сувязь, ці калі адсутнічае патрэбны вам рэжым мабільнага інтэрнэта, то трэба у першую чаргу глядзець у бок працэсара. 1 к 10, 1 к 7, што віноўнік ён вялікая мікрасхема, залітая кампаўндам, перапады тэмпературы, вібрацыя і усе няўзгоды знешняга свету прыводзяць да таго, што пятакі вялікай мікрасхемы, такой як працэсар, адрываюцца, шкодзяцца, пакрываюцца расколінамі, і у выніку мы маем тое, што маем. Калі я падняў працэсар MSM 8212, я быў вельмі здзіўлены. Я налічыў болей за 90 шэрых пятакоў. Не ведаю, ці адарваныя яны былі, ці не, ці проста кантачылі. Але ж пралудзіць мне удалося іх толькі ўручную. Паяльнікам яны лудзіцца адмовіліся, мне прыйшлося браць стаматалагічны зонд, уручную зашкрабаць кожны пятак, класці зонтом кропельку БГ-пасты механік на кожны з 90 пятакоў, і фенам яны пралудзіліся. Рыбол працэсара таксама не быў лёгкім, так як і яго запайка. Прыйшлося рыболіць 4 разы працэсар. Можа, з таго, што дрэннай якасці патрапіўся мне трафарэт, можа, з-за таго, што нешта не так з БГ-пастай механік, па яе цякучасці не ведаю, але ж толькі з 4-го разу мне ўдалося нармальна атрыболіць працэсар. А першая запайка прывяла да зліпання пятакоў, і пару канзёраў увайшлі у кароткае. Прыйшлося всю працэдуру паўтараць па новай. Але ж усе праблемы мы перамаглі, і ў выніку праблема вырашана. Можа, гэты апарат і не каштуе усёй той працы, якая была праведзена, але ж Саша даволі добра аплочвае маю працу. Да таго ж я з павагай адношуся амаль што да любога дэвайса. Лічу іх, так бы мовіць, за братоў нашых меншых, як котак ці сабаку, якія мы з вами ўсе любім. Давайте з вами у рэшце рэштаў уключым мабільны інтэрнэт, і вы упэўніцеся, што 3G мабільны інтэрнэт у нас файна працуе. Запампаваўся YouTube,
адчынім які-небудзь канал, напрыклад, спадара Сінемана, які здымае праходжэнне модаў на ўсім вядомую гульню Сталкер. Я яго аматар. Ностальгія мяне мучае, некалі ў маладосці гуляў, таму я проста ставлю сабе перад сном яго праходжэнні, гляджу і добра пад іх засыпаю. Ну, і можна ўбачыць, што 3G у нас даволі файна працуе. Давайте зараз паглядзім узровень сігнала у адзінках ASUU. Налады, о телефоне, узровень сигнала. 20 ASUU выдае смартфон, прычым гэта значна лепей, чым у Lenovo P780. У Lenovo P780 ASUU недзе будзе 14-15 у лепшым выпадку. А вось калі рэжым 3G у нас уключаны, то ён паніжае ўзровень сувязі GSM, і тут у яго сотка. Вось гэты паказчик у нас першы DBM. Чым меней лічба, тым лепшая сувязь, а паказчик ASUU, чым болей лічба, тым лепшы мабільны інтэрнэт. Таму я нават здзіўлены, наколькі добрыя вось гэтыя паказчыкі. Ды ўвогуле скажу, што дадзены Lenovo S580 ён хутчэйшы за Lenovo P780 з-за таго, бо ён выраблены на квалкомаўскім працэсары. На гэтай станоўчай ноце усяго самага найлепшага. Побачимся з вами падчас наступнага рамонту і да пабачэння на канале Вохра Сервіс.